Удзельнікаў свята сустракалі казачныя героі і тым самым падымалі настрой усім гасцям, што называецца, яшчэ на парозе раённага цэнтра культуры. А ў фае ўстановы размясціліся выстаўкі работ выхаванцаў цэнтра карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі і аддзялення дзённага знаходжання тэрытарыяльнага цэнтра сацабслугоўвання насельніцтва. На памяць аб фестывалі кожны мог вырабіць з дапамогай спецыялістаў навагоднія сувеніры і забраць свае работы з сабой. Інклюзіўны фестываль – гэта яшчэ і добрая магчымасць сустрэцца ўсім разам, павіншаваць адзін аднаго з наступаючымі каляднымі і навагоднімі святамі. Сегодня у нас особенный день для особенных людей. И на сегодняшнем мероприятии мы хотим доказать еще раз, какие наши ребята талантливые, как они открыты общению, как они с радостью принимают что-то новое. И сегодняшний концерт просто это для них подарок. И хочется в этот день сказать огромное спасибо всем специалистам, которые работают с нашими ребятами, за то, что они вовлекают их в творчество, за то, что они стараются сделать их мир лучше, за то, что они стараются преподнести им что-то новое, полезное. У нашым раёне знаходзяцца 5 устаноў, дзе набываюць адукацыю і пражываюць дзеці і дарослыя з адхіленнямі ў здароўі. Але стварэнне безбар'ернага асяроддзя – гэта не толькі вырашэнне тэхнічных пытанняў, як, напрыклад, укладка тактыльнай пліткі, устаноўка кнопак выкліку і таблічак са шрыфтом Брайля на аб'ектах. Мець магчымасць зносін з іншымі людзьмі, развіваць свае таленты, удзельнічаць у розных мерапрыемствах – гэтыя аспекты для людзей з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця значаць зусім не менш, чым социально-материальная допомога. Я посещаю центр дневного пребывания уже как несколько лет. Он для меня является уже как вторым домом. Меня очень это радует. Я утром просыпаюсь, и у меня желание скорее бы сюда прийти. Тут мое все родное, тут все мое близкое. Я очень люблю наших ребят, я очень люблю и уважаю наших руководителей. Они для нас как вторая семья. Занимаемся различными занятиями, кто-то рукоделием, кто-то пением. У нас появилось новое хобби, это как одна организатор у нас есть, сделает сказку с ребятами. Ребята меняются на глазах, они просто растут, взрослеют. У праграме фестывалю і канцэрт з сімвалічнай назвай «Запалі сваю зорку дабрыні». На сцэну разам з артыстамі з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця выходзілі і іх равеснікі з устаноў адукацыі і культуры. Все мы разные, у всех людей есть свои сложности жизненные, но мы все равны и одинаково нуждаемся в заботе, любви, понимании, дружбе. Желаю всем присутствующим в этом зале добрых и верных друзей, товарищей, крепкое плечо, чтобы вы всегда полны были сил и энергии, чтобы у вас было любимое дело, которое приносило вам удовольствие. Кожнае выступленне гледачы віталі шчырымі апладысментамі і ў чарговы раз усе пераканаліся. Талент і фантазія выканаўцаў абмежаванняў не маюць. На інклюзіўным фестывалі, які ладзіцца вось ужо каля 10 год, перамагае дружба. І артысты атрымліваюць дыпломы ўдзельнікаў гэтага яркага і па-дамашняму цёплага мерапрыемства з надзеяй на новую сустрэчу ў наступным годзе. А ў адыходзячым іх чакае шэраг цікавых сустрэч, майстар-класаў і сюрпрызаў ад тых, хто гатовы падзяліцца з іншымі сваёй міласэрнасцю, часам і талентамі. Алла Маркелова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.